Не ведаю, як правільна называецца гэтая кветачка. Далікатная, пяціпялёсткавая, маленькая, адносна маленькая. Даўно не сустракала гэтай кветачкі. А вось зараз, учора, убачыла яе побач з нашым высокім берагам, у парэччы. Чамусьці мы, шонаўскія дзяўчынкі, называлі яе маланка. Яшчэ, праўда, адна маланка была, але і гэтая. І сцвярджалася так між намі, што рваць яе нельга, бо будзе гром страшны, будзе маланка, і ўсё спаліць, і ўсё паб'е. Як жа яна называецца? Успамін з майго шонаўскага маленства. На нашых грудох мы бачылі гэтую кветачку.